запрашаю вас у цудоўны куток Бярэзінскага района, вёску Арэшкавічы. Назва вёскі пайшла ад арэшнікаў. Так як вёску атачаюць балоты. Па афіцыйнай версіі, у 1700-е годы падчас паўночнай вайны са шведамі паселішча было спалена. Асноўнае насельніцтва складалі пераважна перасяленцы з суседніх вёсак. Пасля гэтых падзей княжыў тут брат цара Мікалая II і валодаў навакольнымі землямі. І адбывалася тут вайна з Напалеонам і Вялікая Адчайная вайна. Сёння гэта вёска невялікая, но славіцца цішынёй і прыгажосцю, шыратой лясоў, рэк і азёр, якія ахінаюць дубовыя рошчы. Прыехаўшы сюды у адпачынак, вы заўсёды будзеце з грыбамі, ягадамі, наловіце шмат рыбы і знойдзеце рогі лася на шчасце. Ах, Арэшкавічы, клас, ёсць дзярэўня у нас. Туда едем выходной, не хотим назад домой. Там мы пашем дыаром, детворе пример даем. За столом мы все поем, очень весело живем. Гэта вёска вельмі дарагая, таму што гэта радзіма маёй бабулі, якой я дапамагаю захоўваць і добраўладкоўваць радавое гняздо. Заўсёды наведаю могілкі і памінаю продкаў і тых, хто падараваў нам пабеду. Запалю свечку, памалюся за маіх дзядоў, за маіх прадзеда, за ўсіх тых, каго ніхто не згадае. Яшчэ адну свечку запалю, бо без іх не будзе нашчадкаў, не будзе продкаў, не будзе мяне, не будзе свету, у якім мы жывём. Прыязджайце в Арэшкавічы адпачываць і лячыцца, і цікавыя сны цэлы год будуць сніцца.